Віцяблянін зрабіў унікальнае фота праходу міжнароднай касмічнай станцыі па дыску месяца. Выключнасць здымка ў тым, што падобнае немагчыма ўбачыць няўзброеным вокам. Рэдкі кадр з горада над Звяной ужо ацанілі і на МКС. Падрабязнасці у Артура Смалякова. Інжынер по прафесіі Уладзіслаў Варанецкі 14 гадоў захапляецца астрафатаграфіяй. Спачатку здымаў Сатурн і Юпітер, потым спадарожнікі, але заўсёды ведаў, што здольны на большае. Кадр праходу МКС па месяцу зрабіць складана. Патрэбна ідэальнае надвор'е, дакладныя каардынаты і траекторыя палёту. У нашай краіне такія фота дагэтуль не рабіў ніхто. По вычислению сейчас стало намного проще, потому что есть специальные сайты, которые специализируются на том, что предоставляют данные по расчетам, расчетные данные по транзиту. И, скажем так, указав свою локацию, можно посмотреть, в какой точке от вас, на каком расстоянии пройдет МКС. Зоркі сышліся каля 11 гадзін ночы 30 сакавіка. Хуткасць МКС складала больш за 27 тысяч кіламетраў у гадзіну. У кадры станцыя менш за секунду. Можна было нават не паспець націснуць на кнопку. Есть! Такі значны для беларускай астраноміі кадр Уладзіслаў Варанецкі спрабаваў зрабіць на працягу 3 гадоў. Для здымак яму прыйшлося ад'ехаць ад Віцебска на 25 кіламетраў. Цяпер Уладзіслаў плануе зрабіць яшчэ одно фота МКС, але ўжо па дыску сонца. Тэхнічна гэта выканаць яшчэ складаней, але астрафотограф упэўнены, галоўнае жаданне. Для этого уже необходимо использовать не просто камеру, а телескоп и фотокамеру отдельно, использовать как объектив телескоп. Вот. Ну и соответствующие фильтры светозащитные. Нужно будет выбрать время и выехать в нужную точку, потому что транзит по диску Солнца будет проходить там около 50 километров от Витебска. Любоў да космосу ўладу прывіў вядомы віцебскі вучоны Уладзімір Голубеў. Дацэнт кафедры інжынернай фізікі ВДУ імя Машэрава ганарыцца сваім вучнем і заяўляе, што сёння па развіцці астраноміі Віцебская вобласць першая ў краіне. Мае рацыю. Па яго падручніках зараз вучацца ўсе беларускія старшакласнікі. Разам са сваім сябрам Іларыёнам Галузам Голубеў распрацаваў цэлы метадычны комплекс па астраноміі. На занятках яго клуба па вывучэнні космосу заўсёды аншлаг. Кто-то узнает и передает друг другу, и они тоже приходят к нам. Есть ученики, и есть просто родители с детьми приходят. Им тоже это интересно, поэтому мы им и планетарий показываем, и звездное небо показываем, и устраиваем экскурсии в обсерватории. И университет нам приобрел хороший сейчас телескоп. Заняткі клуба «Геліас» наведвае і Улад Варанецкі. Пра яго фота цяпер ведаюць усе айчынныя аматары астраноміі. Важна і тое, што на МКС зараз знаходзіцца Олег Артем'яў, касманаўт з беларускімі каранямі. Віцебскі фотограф адправіў яму свой здымак па інтэрнэце, і ўжо праз некалькі гадзін астранаўт апублікаваў фота Уладзіслава ў сацыяльных сетках і падзякаваў яму за унікальныя кадры. Артур Смалякоў, Станіслаў Дудзін. Навіны Віцебск.